Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Тэма сённяшняй размовы – летапісец вялікіх князёў літоўскіх. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Растлумачце, калі ласка, назву нашага інтэрв'ю. Летапісец вялікіх князёў літоўскіх – гэта частка беларуска-літоўскіх летапісаў. Гэта летапіс. Чаму яго так назвалі? Таму што ён быў створаны ў 20-е, можа быць, пачатку 30-х гадоў 15 стагоддзя, і ён з'яўляецца адной з невялікіх частак вялікага корпусу беларуска-літоўскіх летапісаў і хронікаў. І таму вось каб адрозніць, што пастаянна не паўтараць там летапісы, вось гэта менавіта назвалі так летапісец вялікіх князёў літоўскіх. Андрусь, больш падрабязна пра змест, стыль, мову і гісторыю стварэння. Гісторыя нашага летапісання беларуска-літоўскага, яна такая даволі вялікая. Па-першае, з утварэннем у 13 стагоддзі нашай старажытнай дзяржавы адразу паўстала пытанне пра тое, хто ж будзе пісаць яе гісторыю. У старажытнасці гісторыяй займаліся выключна хрысціяне. То бок гэта манахі, якія жылі ў манастырах ці пры цэрквах былі на тэрыторыі вялікакняскіх палацаў, і яны менавіта выконвалі функцыі гісторыкаў, летапісцаў. Канешне, тут у Вялікім княстве літоўскім, паколькі дзяржава яна пастаянна пашыралася, узмацнялася, былі славутыя перамогі, былі заканадаўчыя нейкія акты, уніі, хрышчэння Літвы і так далей. Усё гэта патрабавала хранікёраў, летапісцаў, тых, хто будзе гэта фіксаваць. І тут адным з такіх выбітных князёў, можа быць, самых выдатных князёў Вялікага княства літоўскага становіцца Вітаўт Вялікі ў 1392 годзе. Ну і, безумоўна, яму патрабавалася нейкім чынам так Фіксаваць падзеі, прадставіць сваё княжанне. І вось узнікае такая ідэя, што апісаць княжанне Вітаўта Вялікага. Цікавы момант, што гэтым, хутчэй за ўсё, заняліся смаленскія летапісцы. Вось Смаленск быў далучаны да Вялікага княства літоўскага ў 1404 годзе. І ў Смаленску вось пачалася гэта хроніка княжання Вялікага князя літоўскага Вітаўта. І там быў пакладзены пачатак. Ну, пазней зразумела, што Вітаўт жа ж не з'явіўся на пустым месцы. Трэба апісаць, што было да яго. І так ажно да полацкага княства. То бок пачалі з сучаснасці і пачалі паглыбляцца і гэтак далей. Таму вось дакумент складаецца з такіх двух частак. Апісання старажытнага перыяду, вось полацкая, тураўская, кіеўская Русь, і аж да вялікага князя літоўскага Вітаўта. Ну, па стылі гэта даволі такі стыль хронікі. Хронікі, дзе апісваецца ў храналагічным парадку па гадах тыя падзеі, якія адбываліся. Ну і, безумоўна, з'яўляюцца такія лірычныя адступленні. Калі гэта там распавядаецца, напрыклад, пра вялікага князя літоўскага Кейстута, то там як ён паводзіў сябе, якія мовы ведаў, як яго слова цанілася ва ўсёй Еўропе, і гэтак далей. Таму чытаць даволі цікава. Мова? Мова – гэта старабеларуская, на старабеларускай мове складзены, і ёсць пераклад на сучасную беларускую мову. Хто цікавіцца, у сеціве выкладзены сучасны пераклад. Першае перавыданне летапісца. Паколькі летапісец вялікіх князёў літоўскіх, ён належаў менавіта да дзяржаўных летапісаў такіх, ён быў у адным асобніку на пачатку. Пазней былі некалькі зводаў, дзе былі таксама зроблены некалькі копій, гэта было вельмі мала асобнікаў, на якіх можна было знаёміцца. Ну і праз пэўны час, конечно, Вялікае княства літоўскае перастала існаваць у канцы 18 стагоддзя, і паўстала пытанне вывучэння гісторыі. Вывучэннем гісторыі Вялікага княства літоўскага заняліся прафесары Віленскага універсітэту ў пачатку 19 стагоддзя. Адным з іх быў Ігнат Даніловіч.
І вось у 1823 годзе у дзенніку віленскім, гэта быў часопіс такі, ён пачаў публікаваць урыўкі, а пасля і ўвесь летапісец вялікіх князёў літоўскіх. Гэта была першая публікацыя, ён паказаў яго асаблівасці і даў каментары. І з гэтага часу ўжо пачалося яго на сучаснае жыццё, калі пачалі перадрукоўваць, публікаваць, каментаваць і аналізаваць. Таму першая публікацыя 1823 год, Вільня, Ігнат Данілович. Андрусь, давайте вернемся да зместу. Цікавыя гісторыі летапісца. Для мяне асабіста, вот тое, што я асабіста прачытаў і было вельмі цікавым, гэта як Вітаўт уцякаў з Кірэўскага замка. Летапісец вялікіх княжоў літоўскіх апісвае наступным чынам, што Вітаўт разам са сваёй жонкай Ганнай, ён быў звязенены Ягайлам і утрымліваўся ў Кірэўскім замку. Бацьку Вітаўта забілі, меркавалася, што Вітаўта чакае такі ж самы лёс. У вялікай княгіні Ганны было дзве служанкі, якія прыходзілі, прыносілі ім ежу, даглядалі, паколькі ўсё ж былі вязні такія высакародныя. І вось летапісец апісвае такім чынам, што па Вітаўта павінны былі прыйсці і яго забіць, але напярэдадні ягоная жонка кажа, што вось перапраніся ў жаночую вопратку адной са служанак, яна застанецца ў мужчынскай вопратцы на тваім месцы, а ты уцякай. І вось Вітаўт такім чынам выйшаў з Кірэўскага замка і, як напісана, і падаўся ў прусы. І з гэтага моманту пачалося яго такое бадзянне па замежжы, але ўрэшце рэшт Бог вярнуў яго на вялікае княжанне літоўскае. Значэнне для беларускай гістарычнай навукі. Значэнне вельмі вялікае, таму што проста некаторыя звесткі, яны ўнікальна, іх больш нідзе няма. Напрыклад, апісання вайны вялікага князя літоўскага Ягайлы з Кейстутам. Там ёсць вельмі шмат падрабязнасцяў, там даецца вось гэта апісанне. І таксама мы бачым з летапісца гэта паказ гісторыі вялікага княства літоўскага у такім шырокім еўрапейскім кантэксце. Кажуць, што нават польскі гісторык Ян Лугаш, адзін з першых гісторыкаў Польшчы, які напісаў у 15 стагоддзі яшчэ гісторыю Польшчы, які выхаваў некалькі пакаленняў польскіх каралёў, там ён карыстаўся летапісцам вялікіх княжоў літоўскім, бо там былі унікальныя звесткі. Таму мае значэнне як унутры беларускае, так і міжнароднае. Летапіс прысвячаецца палітычнай гісторыі Літвы, Беларусі і Ўкраіны. У 14 стагоддзі на тэрыторыі сучаснай Беларусі і Літвы сфарміравалася магутная дзяржава. З ёй вымушаны былі лічыцца нямецкі ордэн, татара-мангольская арда і іншыя моцныя суседзі. Яе межы прасціраліся ад Балтыйскага да Чорнага мора, уключаючы ў сябе нават старажытны Кіеў. У эпоху Вітаўта склаліся спрыяльныя ўмовы для стварэння агульнадзяржаўнага беларуска-літоўскага летапісання. Звод быў складзены ў Смаленску ў асяроддзе беларускага духавенства. Гэты летапісец вылучаўся свецкім характарам, цэласнасцю выкладу і высокім літаратурным майстэрствам. Будзем карыстацца. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!